Хвала Ісусу Христу! Сердечно вітаю вас, поважані сестри і брати, на нашій духовній зустрічі «Голос душі» під опікою слуги Божого Едварда Войніловича, будівничого костьола Святих Симона і Єлени. Менавіта в ці дні, місяці липені, ми молимося до Найсвятейшої Діви Марії, її візерунках, в санктуаріях Білорусі, як і опошнім часом Гудегай, молимося за всіх пілігримів, і перед нами так само ще Браслав, набоженстві і паруни. Тому особливо віддаємо в опіку Матці Божій наш край. І в ці такі випробувальні дні на волниці, такі паводки, бури, що справді насторожують во всім світі. І тому треба молитися Богу, треба довіряти Богу, бо переживаємо за кожне поле, ліс, палетки, доми, людей, за все, і Боже, заховай. Тому ми молимося о погоді і щоб зібрати добрий урожай. Це хліб для нас, для наших дітей. І певно, так само молимося, переживаємо, бо і в костьолі Святих Симона і Єлени, коли великі наводнення, тоді вода затікала в підвал, щоб там завчас викачували воду, а заховували, бо ведуться праці во дворі Червоного костьола, сумлінно, справді бачив я цю працю. Нехай добрий Бог благословляє всіх роботників, щоб біля храма справді було так само добре добропорядкування на хвалу Божою і для добра наших душ і нашої держави. І, шановні, ми сьогодні так само, як протяг розважання, що став чоловік настільки вищішим за ангелів, накільки більш славне, чим яни, отримав своє ім'я. Євреїв ми читаємо менавіто в першому розділі. Господь дав ласку, щоб ми тривали в добрим, щоб ми зростали і були достойні колись зустрічі вічності з Творцем нашим. Ми побачили, свідчать фатимські діти, з лівого боку від Богородиці ангела, який тримав в руці вогняний меч, іскри якого, як ми зрозуміли, могли спалити весь світ, але згасали від сутикнення зі світлом, яке перемінилося з правої руки Богородиці. Показуючи на землю, ангел Божий вскликнув моцним голосом: «Покаяння, покаяння, покаяння». Вот що чули і бачили діти фатимські. Щасливі, кому беззаконні даровані і чиї гріхи прикриті. І це заповідь їм від мене, коли здиму з їх гріхи їх. Читаємо в посланні до Римлянам в 4 розділі. Одраджайте в собі ангела, духовні доброти і духовну радость. Молітеся, ідіть Божим шляхом. Звороти Слови Богородиці обов'язують нас відказати на її заклик. Колись Господь промовляв про Авраама і пророків, а сьогодні промовляє до нас про Найсвятейшу Діву Марію і чекає нашого відказу. Вокруг Бога створається і існує тихе, напружене мовчання. Бог сьогодні перешкоджає світу. Так, призвання в об'явленні Матері Божої з Фатими так глибоко вкоренене в Євангелії і во всій традиції Святого Христового Костьола, що це об'явлення обов'язує, щоб його вислухати,
каже святий папа Ян Павел II. Бог сёння і вакол Бога ствараецца, існуе ціхае і напружанае маўчанне. Змест аб'яўлення гэта нібы прадбачанне для нашага часу. Наша пакаленне чуе апель, заклік і заахвочванне Маці Божай да паслушэнства Вселенскому Христовому касцёлу, біскупу Рыма, наступніку апостола Петра. Ісус плакаў над Іерусалімам, непаслухмяным горадам і народам, бо ведаў, што праз 30 гадоў будзе знішчаны. Калі Езус наблізіўся і ўбачыў горад, заплакаў над ім і сказаў: калі б і ты ў гэты дзень пазнаў, што служыць для спакою твайго. Аднак цяпер гэта схавана ад вачэй тваіх. Чуем, і трэба адносіць таксама гэтыя словы і в наш адрес, нашых сэрцаў, сем'яў, не толькі горада, гарадоў, вёсак, калоній. Ідэі згоды паміж людзьмі, народамі і веравызнаннямі, якія так настойліва прапаведаваў Францыск Карена, не згубілі свайго значэння і ў наш, аддалены на 5 стагоддзяў час. Наадварот, сёння, калі перад чалавецтвам паўстала задача выратавання свяшчэннага дару жыцця ад ядзернай катастрофы, гэтыя ідэі набылі асаблівае значэнне, новую прыцягальную сілу, напамінаў святой памяці шаноўны мітрапаліт Філарет праваслаўнай беларускай царквы. Нам сёння блізкія маральна-этычныя каштоўнасці, заключаныя ў спадчыне з Карыны, яго прага духоўнага абнаўлення чалавека і грамадства. Вялікі палачанін высока, як ніхто да яго на беларускай зямлі, узняў чалавека яго годнасць, але і паказаў яго нізкія інстынкты. Прадбачыў, што калі яны возьмуць верх, тады, ён кажа з Карына, настануць времена люта, в них же будуть чалавекі вельмі злії. У прадмовах з Карыны прама ўказаны сродкі, не багацце і сацыяльны прэстыж, а духоўнасць, цнатлівасць, міласэрнасць, самаадданне служэння іншым дзеля ўсеагульнага добра. Каб все людзі пакаяліся, пакаянне павінна прыходзіць зверху, браць пачатак ад кіруючых дзяржавамі, народамі і кіраўнікамі, іерархамі у хрысціянстве, кажа Францыск Карына, і ад лідараў іншых рэлігій свету. Тады будзе надзея на Божую міласэрнасць. Нам сёння блізкія заклікі з Карыны да міралюбнасці паміж народамі. Святы айцец Піо Стэгматык заахвочвае: няма ўжо часу для сну, неабходна трываць у малітоўным чуванні, каб выратавалася чалавецтва. Людзі, дапамагайце сабе ўзаемна сілаю малітвы, посту, пакуты і взаемнай згоды, кажа святы айцец Піо. Дзейнічайце, каб выпрасіць прабачэнне і міласэрнасць за ўсе брутальнасці бязбожнага свету, напамінае гэты святы манах. Няхай памножаюцца набожныя пілігрымкі да святых месцаў в духу пакуты і взаемнага прабачэння, бо там на ўсіх нас чакае Багародзіца.
Чувайте в святле веры, бо все больше змацняется час темры. Помножайте пилигримки до Девы Марии, каб супрацьстаяць дзейнасці сатаны і падрыхтаваць час трыумфу безаганага сэрца Марыі, кажа святы айчец Піо, напамінаючы всіх нас. Маліцеся і рабіце так, каб іншыя пачалі маліцца. Задумайцеся. Маці Божая кажа, што Айцец Нябесны мае мноства невыкарыстаных дабрадзейнасцей, але ніхто з людзей аб іх не просіць. Езус наставляе нас безупынна. Прасіце і атрымаеце. Стукайце і вам адчыняць. І ясна, ніхто з людзей аб іх не просіць. Кожная эпоха не менш гаварыла пра важнасць пакуты і посту, не пазбегала цярпенняў і не ўхілялася ад ахвяры. У тыя часы гэтыя справы былі добра зразумелымі. Цэлыя народы арганізоўвалі пакутныя пілігрымкі, пакутныя працэсіі цэлых гарадоў і паселішчаў, калі выпрошвалі пагоду або дождж, калі былі розныя моры і эпідэміі. Былі строгія кляштары, перапрашальныя тэстаменты, запаветы, пакутныя брацтвы, дысцыпліны. Сёння роля пакуты, малітвы і прабачэння в нашым жыцці вельмі малая, мізэрная. Людзі не тое, што ўцякаюць ад пакуты і посту. Яны не ведаюць, як і для чаго гэта рабіць. Пост і малітва ачышчаюць і душу, і цела, аздараўляюць фізічна і духоўна. Гасподзь кліча не толькі людзей і адарае іх святасцю. Чуеце? Не толькі людзей. Гасподзь выбірае і асаблівыя святыя месцы на зямлі, якія маюць важнае духоўнае заданне, місію, санктуарый. Гэта месцы аб'яўлення Маці Божай па ўсім свеце. Майсей убачыў палымнеючы куст, які не згараў. І слухайце, і сказаў Бог, не падыходзь сюды, здымі абутак твой з ног тваіх, бо месца, на якім ты стаіш, ёсць зямля святая. І сказаў, я Бог бацькі твайго, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Майсей засланіў твар свой, бо баяўся глянуць на Бога. Чытаем в кнізе Выхадаў, 3 раздзел. Прарок Даніил сведчыць, і дадзена ім была, будзе частка войска, якая зняславіць святыню магутнасці, і спыніць штодзённую ахвяру, і паставіць гідоту спустошанасці перад святыняю. А гэта дадзена для навучання нам, хрысціянам, кажа Францыск Скарына. Калі мы грэшным перад абліччам Божым грашым, то ўмацоўваюцца ворагі нашы духоўныя. Гэта значыць дэманы. І ворагі фізічныя, гэта язычнікі. Калі ж мы каемся ў грахах сваіх, то пасылае нам Гасподзь Бог пастыраў і вучыцеляў, якія навучаюць нас супрацьстаяць дэманскім спакусам, а таксама князёў і ваявод добрых, якія абараняюць нас ад рук язычнікаў, бо міласэрнасць Бога напагатове для ўсіх, хто кліча яго всім сваім сэрцам, кажа Францыск Скарына в каментарыях да Бібліі кнігі суддзяў.
Прочитайте. Покаяться, уверовать – это глядеть на Бога и отвернуть увагу от зла. Имкнуться до Бога. Вот что значит уверовать. Хотеть добра, хотеть жить, вечно жить. Імкнітеся до Бога праз молитву і добрі вчинки. Нехай вам Бог допомагає, сестры и браты. Мати Божия Будславская, берегиня Беларусь, заступися за нас. Вітай, Мария, полная ласки Пан с тобою, благословлена ты меж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Примите Божие благословление. Благословление Бога Всемогутного, Отца и Сына и Святого Духа, нехай сидя на вас и застанеться назавсёди. Аминь.